Барвовыя рэкі і блакітны гарызонт, від ад якога захоплівае дыханне. І гэта не карцінка з інтэрнэта, а прамысловы працэс збор журавін. У гэтага прадпрыемства 84 гектары ягады. Гэта самыя вялікія плантацыі журавін у Еўропе. Прыродныя багацці вылоўліваюць, знаходзячыся па пояс у вадзе. Ягодник Люба сейчас находится под нами, только затоплен. І гэта не асаблівы сорт, а тэхналогія збору. Журавінавае поле называецца чэкам. Восенню яго заліваюць вадой, каб ягоду было лягчэй збіраць. Спачатку туды апускаецца камбайн, які абмалочвае кусты і абтрасае з іх плады. Лёгкія журавіны адразу всплываюць на паверхню, а пасля іх збіраюць пры дапамозе спецыяльных паясоў з пенопласту. Сам понтон представляет из себя пенопластовый буйкик, пригруженные снизу цепями, которым мы собираем ягоду. Сезон збору ўраджаю з кастрычніка па лістапад. У гэты час у палескую глыбінку пачынае цягнуцца чарада фур, каб паспець купіць самы свежы тавар. Толькі за адзін дзень з прадпрыемства адпраўляюцца па 5 грузавікоў. У год тут паспяваюць сабраць да 650 тонн карыснага прадукту. 80% тавару ідзе на экспорт. На этот туманный Альбион поставляем клюкву, которую они продают под Новый год, на Крисмас, под Рождество. Там, значит, делают соусы под мясо, под индейку. Поэтому, так скажем, мы там уже застолбились капитально. Потому что, вот, понимаете, с 94-го года и по сей день поставляем. Пра карысць журавін ведалі яшчэ старажытныя беларусы. Балотны доктар лячыў шматлікія інфекцыйныя захворванні і запаленні. Плады зніжалі тэмпературу цела. У апошні час аб ягадзе ўсё часцей гавораць у сусветнай навуковай супольнасці. Многія даследчыкі прыйшлі да высновы, што журавіны дапамагаюць лячыць рак. Праверыць, ці так гэта на практыцы, узяліся польскія і беларускія біёлагі. Даследаванні праводзяць у Палескім дзяржаўным універсітэце. Тут у лабараторных умовах высвятляюць, як флаваноіды, рэчывы, якія ёсць у журавинах, послабляют злоякостные клетки. Это позволит снизить дозировку тех же химиотерапевтических агентов при воздействии на опухолевые клетки. За счет того, что мы, скажем, заблокируем выведение этого лекарственного средства из клеток, опухолевых клеток. Атрыманыя першыя вынікі абнадзейваюць. Лячэбны эфект флаваноідаў заключаецца ў тым, што яны затрымліваюць лякарства ў клетцы і тым самым робяць хіміятэрапію больш выніковай. Калі даследаванні дакажуць эфектыўнасць флаваноідаў, на іх аснове зробяць медпрэпараты. І тады журавіны па праве можна будзе назваць чырвоным золатам, здольным ратаваць жыццё. Марыя Тройніч, Мікалай Кавалёў, Брэская вобласць.